Вітаю ўсіх, хто імкнецца больш даведацца пра тое, што нас чакае. З вами Ольга Старасціна і навіны з будучыні. Наближается самый паршивый день у жыцці Лукашэнкі. Ах, день рождения, ах, день рождения. Што дораць на дзень народзінаў Лукашэнку, у якога ўсё ёсць. В валюте, ну, может, 50 миллионов у меня в загашнике в этом ящике лежит. Это хороший подарок. Але былі лепшыя. Распавядзём пра два падарункі, што зрабілі незабыўнае ўражанне на Лукашэнку. Резиденция превращается, как я говорю, в кладбище. В гробу в белых тапочках меня носили. Рыхтуйцеся, гэта не таксоўка, а грамадскі транспарт, перадусім для сельскіх жыхароў. Ёсць спосабы пабудаваць жытло хутчэй і танней. Конечно, общаясь так близко, мы не могли не отметить. Чым пахне Лукашенко? Он первый, я в своей жизни президентской. Парфумы з глыбокім сэнсам. Распавядзём. Беларусы і Лукашенко настолькі розныя, здаецца, нічога не можа быць агульнага. Але ёсць адна рэч, дакладней, адзін дзень. Лукашенко казаў: «Для меня это самый паршивый день в жизни», пра свой дзень народзінаў. І ў гэтым беларусы з ім згодныя. Але больш за самога Лукашэнку ягоны дзень народзінаў ненавідзяць у ягонай адміністрацыі. Бо гэты дзень і віншаваць, і падарункі дарыць трэба. А што можна падарыць таму, у каго ёсць усё? Вездеход у меня есть. Ко дню рождения подарили. А что касается этого Майбаха, мне подарили эту машину на день рождения. И БМВ как-то они мне подарили. І Теслу яму дарылі. Маск подарили. І Джили таксама падарунак. Китайцы же не зря подарили мне этот автомобиль. Часы как автомобиль мне подарили на день рождения. І двухколавы транспарт дарылі. Спасибо. Хотя у меня есть и другие мотоциклы. І трактор дарылі. Это вам. І нават аўтобус. Як той казаў, доранаму каню у зубы не глядзяць. Мы долго думали над тем подарком, который подарить вам. И вот две лошадки. Но я думал, корову подарят. Спасибо вам огромное и за Спасибо лошадь, вам. и за корову, которую вы недавно подарили. І яшчэ адзін конь. І яшчэ адзін. Очень дорогой подарок. А гэта не такі дарагі падарунак, таму не так спадабаўся. Мы хотим вам подарить двух коз. Такую худенькую. Відавочна, больш чым каза падабаецца Лукашэнку падораны аўтамат Калашнікава. Хорошее оружие, мое. І гранатамёт падабаецца. Ваш арсенал. Спасибо. Меч Лукашенко таксама не абхайваў. Подарок – атрибуты реально княжеской власти. Нерухомасць таксама Лукашэнку дарылі. Хороший дом. Подарок – это сертификат. Спасибо большое. І мэблю дарылі. Наш подарок символичен тем, что стол круглый, и что за этим столом собирались те, кто вас любит. І яшчэ шмат усяго. Самолет Су-30 СМ-2. Моя любовь. Первая партия поставки. Это первый компьютер номер 1, который мне подарили наши умные люди. Такой сервис, чтобы чаек попили. Подарок, которого нет ни у кого в мире. Книгу из сала. Хлеб. Это хлеб. Даже страшно притрагиваться. Картину. Спасибо. Икону. Лёгка вызначыць, даспадобы Лукашэнку падарунак ці не. Когда мне говорят, а что вот там подарить, я говорю, ну зачем, ну что я с ним буду делать? Што не надта Лукашэнку падабаецца, тое ў палац адпраўляецца. То есть это кусок почвы, это во дворец независимости, да. Носить я его не буду, а в музее во дворце независимости обязательно размещу. Это во дворец независимости. 30-метровый рушник. У палаца незалежности ему быть. Карту нашей любимой, нашей единой Беларуси. Это во дворце независимости будет. Во дворце независимости найдем ему где-то место. Не ўсё. Спадарства гэта была толькі прэлюдыя да галоўнага. Тых падарункаў, якія зрабілі сапраўднае ўражанне на Лукашэнку. Што ж яму запомнілася? Ура! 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 С днем рождения, батя!
Такіх віншаванняў Лукашенко не любіць. А што любіць? Ніколі не здагадаецеся. Я не люблю дни рождения, Дима, это правда. Для меня это не праздник. Но что-то вам дарят? Ну, конечно. Прежде всего цветы. Все знают, что я очень люблю цветы. У меня в этот день резиденция превращается, как я говорю, в кладбище. Кветкі абавязкова. На выбар жа або Тэслы, Майбахі ці рагатую жывёлу. Хаця такіх падарункаў у Лукашэнкі было безліч, але незабыўных толькі 2. Написали картину, где я бегал в школе с автоматом. Дочка, работает в службе безопасности, папа. Такой важный в жизни моей был момент. Она довольно точно схватила этот момент. Мне понравилась картина. Але самы-самы незабыўны падарунак ад усіх беларусаў. Вот здесь вот перед Дворцом Независимости в гробу в белых тапочках меня носили. В 2020 году, день рождения, принесли к забору гроб. За что? Такія рэчы заслугоўваюць лайк. Калі глядзіце нас на YouTube-канале Белсат Лайф, пастаўце нам падабайку. Ды падпішыцеся на канал, будзем удзячныя. У каго свае самалёты і верталёты, ды цэлы аўтапарк, праблемаў звычайных людзей не разумее. Але ж мы ведаем, што з грамадскім транспартам у нашай краіне, мякка кажучы, кепска. А таму варта зірнуць, як у Нямецчыне вырашаюць праблемы. Такое камфортнае аўта даставіць пасажыра ў патрэбны пункт. І гэта не таксоўка, а аўтамабіль грамадскага транспарту. Уяўляеце такое? Пасажыры выклікаюць машыну праз мабільную аплікацыю, але за стырном не чалавек, а штучны інтэлект. Аўтамабіль працуе на біяпаліве, арыентуецца з дапамогай камераў і праязджае вуліцы максімальна асцярожна. На экране можна назіраць за тым, што бачыць штучны інтэлект. Гэта вельмі асцярожны, ураўнаважаны кіроўца. Так што для мяне гэта была сапраўдная прэм'ера. Я пачуваўся ў поўнай бяспецы падчас паездкі. Ініцыятары праекту Кіра спадзяюцца, што цягам 5 гадоў такія аўты заменяць частку звычайных аўтобусаў, асабліва ў сельскіх рэгіёнах, дзе ўжо сёння не стае кіроўцаў. Сёння ў некаторыя вёскі ходзіць усяго некалькі аўтобусаў на дзень, а ў выходныя часта не ходзіць ніводнага. І калі нашыя аўтобусы не прыязджаюць, бо не стае персаналу, мясцовыя жыхары кажуць мне, што гэта правал дзяржавы. Мы нясём вялікую адказнасць за вясковыя рэгіёны, за роўныя ўмовы жыцця і за злучэнне вёсак з гарадамі. Дзякуючы аўтаномным транспартным сродкам мы зможам прапаноўваць сервіс 24/7 у любое месца з пункту А ў пункт Б. Здаецца, уласна нешта такое і называецца краіна для жыцця. Будаўнічыя матэрыялы даражэюць. У Расіі за лета кошты на цэглу і цэмент паводле прагнозаў падаражэюць на 20%. Цяжэй спрагназаваць, што будзе з нашым абольскім керамічным заводам, прыбытак якога лета склаў 2 мільёны рублёў, а страты 3 мільёны. Застаецца спадзявацца на мадэрнізацыю і тое, што кіраўніцтва паглядзець наш наступны сюжэт. Дом мары неўзабаве можна будзе пабудаваць, не здзіўляйцеся, з будаўнічага смецця. Зносіцца стары дом, матэрыял перапрацоўваецца і паўстае новы будынак, якасны ды ў разы таннейшы. У Шатландыі кампанія Кенатек запусціла вытворчасць кейбрыку, цэглы, якая на 90% складаецца са старога будаўнічага смецця, камянёў, друзу, цэгляных абломкаў. І галоўнае, яна вырабляецца без абпалу, з мінімальным спажываннем энергіі. Традыцыйныя будаўнічыя матэрыялы здабываюцца з абмежаваных прыродных рэсурсаў зямлі. Мы атрымалі унікальны прадукт, які паводле тэхнічных параметраў не саступае звычайнай цэгле. Кейбрык рыхтуецца да ўводу на еўрапейскі рынак. Завод у Іст-Лоўдзене здольны выпускаць да 4 мільёнаў цаглінаў за год. Як вядома, простых людзей да Лукашэнкі нават блізка не падпускаюць. Ёсць шансы падысці да цела ў маладых і прыгожых. Гэтак журналістка-прапагандыстка нечакана трапіла перад камерамі ў абдымкі Лукашэнкі і нешта ўнюхала. Конечно, общаясь так близко, мы не могли не отметить, какой приятный парфюм у нашего президента. Кстати, пользуюсь первым в своей жизни президентской. Такім чынам, аматар беларускага 30 гадоў карыстаецца амерыканскімі парфумамі Кельвіна Кляйна, назва якіх перакладаецца як «вечнасць». Аказваецца, прыемна пахнуць і муміі ў Егіпце. Пра гэта і іншыя навінкі ў свеце навукі і тэхналогіяў наш дайджэст будучыні.
Навукоўцы сабралі паветра саркафага ў Каіры і прааналізавалі яго пры дапамозе газавых храматографаў. Пахі аказаліся салодкімі, смалістымі, драўнянымі і нават гарбатнымі. Такія прыемныя пахі лічыліся ў старажытным Егіпце сімвалам боскай чысціні. Плануецца стварыць адпаведныя пахавыя ландшафты ў музеях, каб наведнікі маглі адчуць дух старажытнага Егіпту. Не ўсе пахі прыемныя, але чаго не зробіш дзеля навукі. У брытанскім чэстарскім заапарку запусцілі праект з правакацыйнай назвай «Пу-зу». Навукоўцы збіраюць фекаліі сланоў, жырафаў ды іншай жывёлы, каб здабыць іх генетычную інфармацыю. Клеткі плануюць пераўтвараць у ствалавыя, а затым у сперматазоіды і яйцаклеткі для будучых праграмаў развядзення. Навукоўцы ўпэўненыя, гэта не проста брудная праца, а крок у будучыню, дзе праз фекаліі можна выратаваць від. Яшчэ 10 і нават 5 гадоў таму людзі не былі ў стане такое зрабіць. А сёння мы становімся сведкамі таго, што намаляваную карціну можна не пабачыць, а пачуць. А ўсё дзякуючы перадавой тэхналогіі Dolby Atmos Sound, што дазваляе дакладна размяшчаць і перамяшчаць гукі ў трохмернай прасторы. Гукі нібыта ахінаюць слухача з усіх бакоў, дадаючы глыбіню і рэалізм. Карціны «Мона Ліза» Леонардо да Вінчы, «Крык» Эдварда Мунка і шмат іншых можна пачуць у межах праекту «Гук-шэдэўру». Яны даступны для праслухоўвання на розных стрымінгавых платформах. Усе сродкі ад продажу скіроўваюцца ў Каралеўскі нацыянальны інстытут для сляпых людзей. Новы крок у свеце штучнага інтэлекту. Амерыканская кампанія NVIDIA показала тэхналогію NVLink Fusion, што зробіць вашыя гаджеты яшчэ больш разумнымі і хуткімі. Калі тлумачыць проста, гэта нібыта суперклей, які злучае шмат чыпаў, каб яны працавалі як каманда. Чым больш чыпаў, тым хутчэй і разумней сістэма працуе. Гэта важна для стварэння штучнага інтэлекту. NVIDIA будзе прадаваць гэтую тэхналогію і іншым вытворцам, каб тыя таксама маглі рабіць супермагутныя камп'ютары. На наступным тыдні нас чакае адно з самых незвычайных святаў календары. У яго нават назва незвычайная – «Пацалуемся і пагодзімся». Калі ў вас з некім сапсаваліся адносіны, можна скарыстацца нагоду і выправіць сітуацыю. З вами была Вольга Старасціна. До сустрэчы ў шчаслівай будучыні.